Трус-трус белорус на коне катался, как увидел пулемет, сразу обозначил свою позицию. Трус-белорус. Это не мы придумали. Издревле народ так говорил, устами младенцев глаголил. А почему? А белорусов всегда все захватывали. Потому что и справа, и слева, точнее, конечно, справа освобождали. После того, как белорусы пытались пойти налево. В общем, после этих захватническо-освободительных, возвратно-поступательных челночнообразных перемещений по своей многострадальной местности, у белорусов выработался условный рефлекс не высовываться, и сформировался менталитет, отраженный в вышеупомянутой детской считалочке. Трус белорус! Правильно же! Правильно, Выраз пра труса, который не заяц, а баязлівец, у дачыненні да беларусаў і сапраўды гучаў за саветамі ў выглядзе крыўднай дзіцячай лічылкі. Зрэшты, і сярод дарослых у тыя часы склаўся вобраз беларусаў як рахманых, неваяўнічых і пагатоў баязлівых людзей. Народа, які ніколі не меў ані сваіх яскравых герояў-ваяроў, ані якіх колечы буйных перамог. Што ж, давайте паспрабуем разабрацца і з гэтым стэрэатыпам. Адставім у бок тэлевізар і падумаем сваёю галавою, абапіраючыся не на прымітыўную прапаганду, а на цалкам канкрэтныя факты. Что будете разбираться? Менталитет белоруса давно уже вылеплен нашими замазалевшими руками. Белорусы спокойный народ, любит, знаете, аистов, мир. Где когда была какая белорусская армия, даже у этих украинцев, этих националистов, этих Бандера, Петлюра, Мазепа были. Да, они были, конечно, злодеями, но за ними стояли эти в шароварах, с чубами. Казаки. Где казаки в Беларуси были, Где белорусский Бандера? Цудоўна, Сергей Миколаевич. Выдатныя прыклады. Давайте па іх і пройдземся. Я, Валер Руселік, запрашаю спадарства разам ламаць стэрэатыпы пра беларусаў, якія нам, беларусам, убіваюць у галовы. Хрусь і папалам. Пачнем ад казакаў. Гэта былі часы Вялікага княства Літоўскага і Рэчы Паспалітай. Продкі беларусаў там былі паўсюль. І найперш былі ў самім казацтве. Бо ад пачатку казацтва было не зусім нацыянальнаю з'яваю, а хутчэй сацыяльнаю. І ўсе вольныя духам зухаватыя хлопцы, якія прагнулі прыгодаў, альбо хаваліся ад закону, беглі ў Запарожскую сеч. Дык вось колькасць гэтых уцекачоў з сучаснай тэрыторыі Беларусі ў сеч ва ўсе часы была вельмі вялікая. Гэта заўсёды былі дзясяткі адсоткаў ад агульнай колькасці казакаў. Вясёлых зухаў, вольных духам у нас заўжды было багата. Хочаце прыклад? Адзін з найбольш шанаваных украінцамі казацкіх гетманаў быў Піліп Орлік. Сярод іншага, адзін з укладальнікаў пактаў і канстытуцыі правоў і вольнасцяў войска Запарожскага. Канстытуцыйнага акту, які нашыя паўднёвыя суседзі называюць першай у свеце канстытуцыі. Дык вось нарадзіўся Піліп Орлік у сям'і ліцвінскай шляхты чэшскага паходжання ў вёсцы Касута, што на Вілейшчыне цяперашняй Менскай вобласці. Ідзем далей. Вядома ж, добры зух і на радзіме заўжды прыдасца. Бегчы ў сеч было зусім не абавязкова. Ажно да канца 16 стагоддзя заваяваць шляхецкі статус у Вялікім княстве Літоўскім можна было наўпрост на полі бітвы, праявіўшы мужнасць у змаганні з ворагам. У тыя часы папросту ачмурэнная матывацыя. У 14-15 стагоддзях войска ВКЛ, аб'яднанае літоўскімі князямі, агулам уяўляла сабою грозную сілу, якая білася на ўсе франты і пашырыла межы дзяржавы ад Балтыйскага да Чорнага мора. А таксама дайшла да Масквы, разбіла грозны тэўтонскі ордэн пад Грунвальдам і непераможных манголаў на сініх водах. Але добра, часам жа трэба і адпачываць. У 16 стагоддзі ваяўнічыя амбіцыі тутэйшых князёў крыху сціхлі і пачалося жыццё вялікай супольнай дзяржавы разам з польскай каронай. Але менавіта ў гэты час шляхта Рэчы Паспалітай выдала свету унікальную з'яву крылатых гусараў, гэткіх сабе самураяў цэнтральнай Еўропы, непераможных вайсковых прафесіяналаў, якія 100 гадоў трушчылі найлепшыя арміі кантыненту. Хай сабе і нават архаічнымі дзідамі супраць гарматаў і пішчаляў.
Слушайте, вообще, вы еще этих индейцев с ирокезами вспомните. Крылатые гусары, господи, что это за кентавры? Это поляки, что вы к ним примазываетесь? Вообще, гусары по ГОСТу, это, конечно, наш поручик Ржевский, а это не ваша шляхта панская. Адкуль паходзіць з'ява крылатых гусараў, гісторыкі яшчэ дыскутуюць. Але ва ўсялякім выпадку арыстакратыя ВКЛ, то бок нашчадкі літоўскіх і русінскіх баяраў, бралі ў гэтай з'яве самы чынны і актыўны удзел. Крылатыя гусары гэта элітарныя часткі войска Вялікага княства Літоўскага, таксама былі і ў Польшы. Гэта вельмі цяжка ўзброеная кавалерія, якая ўзнікае в рэальнасці ў часы Баторыя. Самый пік свайго існавання яна была прыблізна пры гегемонце в Азіі, ну а потым паступова занепадае. Гэта былі людзі ў лепшых даспехах, на вельмі дарагіх канях, яны спраўляліся з войскамі фактычна ўсіх сваіх ворагаў. Да? То есть яны разбівалі шведаў, при тым, што там гусараў было там зусім не шмат, там 200, 500, 1000 чалавек, супраць, там, напрыклад, 2-5 тысяч варожага войска. Ці нават войска, як у бітве пры Кірхольме, там нашых было прыблізна 3000, шведаў было 12 тысяч. І ну, нашых вынеслі. Канешне, там зусім не толькі гусарыя была, бо гусарыя павінна была прабіць варожы шэраг, а все астатняе давяршалі ўжо там і казакі, там і пехота, якая ўжо далей шла в пралом. Адна з самых вядомых бітваў крылатых гусараў, якая разнесла іх славу на ўсю Еўропу, гэта бітва супраць шведаў пад Кірхгольмам у 1605 годзе. Вось жа ў гэтай бітве амаль цалкам удзельнічалі толькі гусары ВКЛ пад кіраўніцтвам легендарнага гетмана Хаткевіча. Але пагаджуся, гусарыя гэта сапраўды была эліта. Калі ж гаварыць пра ніжэйшае саслоўе, пра народ, то варта прывесці наступны прыклад. На самым усходзе Вялікага княства Літоўскага жылі панцырныя баяры. Гэта былі ваяры, якія мелі абавязак бараніць тыя самыя ўсходнія межы ВКЛ. Ці мае сэнс тлумачыць, што гэта былі межы з Масковіяй, а таму і пахла там не санаторыем, а вялікай і пастаяннай небяспекай. Баяры набіраліся з мяшчанства, мелі кавалак зямлі і вызваленне ад розных павіннасцяў. Але затое ўсё жыццё праводзілі з шабляй і канём на пагатове, каб адбіваць набегі маскавітаў. Ой, господи, панцирные бояре! Это что, это черепашки-ниндзя какие-то? Кстати, да, эти самые ваши восточные оборванцы сдавались московским освободителям. Вот, с радостью, без боя. За это ведь ваши поляки у того же Могилева забрали Магдебургское право в 1654 году. А? Несмотря на то, что подарки не отдарки, а забрали. А что, выкусите? Мы-то выкусим, Сергей Николаевич. Вы за нас не пераймаетесь. Сказали А, лепш скажите Б. Уже ў 1661 годзе Магдебургскае права Магілёву было вернутае за паўстанне, у часе якога магілёўцы, пачуўшы заклік «пара» з вуснаў бурмістра Язэпа Лівановіча, выразалі дашчэнту увесь маскоўскі гарнізон. Паводле розных падлікаў гэта ад 3 до 7 тысяч захопнікаў. Уцячы тады здолелі ўсяго некалькі чалавек. Зрэшты, варта адзначыць, што апроч шабляў і коняў, шляхта ВКЛ і кароны любіла соймікі, з'езды, дакументы, дамовы, статуты. Карацей, была прыхільная развязваць праблему і будаваць сваё жыццё мірнымі юридичными способами. Да, статуты, сеймики ваши. По сути, сеймы — это же просто что? Корпоративы высших слоев населения, сливок. Знаем, мы, знаете, после нашего национального собрания тоже таким грешим, но каемся. На сеймах этих просто пьянство и чревоугодие. Вот и все, и пропили, и прочревоугодничали страну. Что ж вы не вспоминаете свой молчаливый сейм в Гродно, а? Ваши тогда паны вот эти промолчали, а наши освободители предлагали подписать им трактат о воссоединении с Великой Россией. И что? Молчание, как известно, знак согласия. Вот, все, и шах, и мат, и не только. Речь Посполитая это. Речушка взяла и все. Высохла, рассохлась, распалась без единого выстрела. Поляки что-то там побухтели и успокоили. Рэч Паспалітая развалілася з розных прычынаў, але найперш з палітычных і ідэйных, а не з-за п'янства і адсутнасці мужнасці.
І, дарэчы, не без адзінага стрэлα. Стрэлы гучалі ажно да другой паловы 19 стагоддзя. Там жа цэлы шэраг паўстанняў. 1794 год, 1830, 1863. Ну і асобна можам згадаць 1812 год. Калі Наполеон паабяцаў адрадзіць Вялікае княства Літоўскае, то пад яго штандары добраахвотна запісаліся 30 000 ліцвінаў. І была там не толькі шляхта, але яшчэ і мяшчанства, найчасцей уніяцкае. Дарэчы, Наполеон неаднойчы адзначаў і моцна хваліў за мужнасць польскіх уланаў, якія з ім прайшлі баямі праз усю Еўропу, і многія з якіх паходзілі з беларускіх земляў. Да провел вас Наполеон, господи, обвел вокруг пальца, ну, в лучшем случае. И поляки вас постоянно кидали, господи, наобещая Стрекоробу, используют в своих восстаниях и бросят, поматросят и бросят. Ну мы ж цяпер не пра палітыку гаворым. Сергей Миколаевич, мы пра праявы мужнасці. Ну і чаго-чаго, а мужнасці ў народа са збройным вершнікам на гербе, ну дакладна было дастаткова. Основная битва, якой мы можем ганарыцца. У нас проблема была такая, что на нас нападали з усіх боков все наши любимые суседи. Отповедно, у нас была проблема с крыжаками, у нас была проблема с Москвой, у нас была проблема с, отповедно, татарами. С поляками вырашили проблему шляхом того, что Ягайло стал польским королем. Значит, с крыжаками была проблема далей, потому что, знову ж таки, они нападали весь час, все наше створение Великого княства, это война с ними. При Грюнвальде вырашили эту проблему, да, в 1940 году. Больше того, у 435 году под Великомиром добили еще и ливонских крыжаков разом с там, 1000 таборитов, гуситов, можем так сказать. Отповедно, гэта знялося, да, гэта проблема. Далей у нас была проблема на поўдні. На поўдні на нас нападали там спочатку монголы, потом татары, потом, отповедно, уже там Османская империя. Самый великий их поход был в 506 году ликвидованы на битве под Клецком. Потом в 1121 году под Хотимом спынили там 200, от 200 до 400 тысяч турков разом с поляками и запорожскими казаками. Была цудовная абсолютно кавалерийская атака под Хотимом 7 отповедно вересня. Каля 700 наших гусаров, 3 хоругвы из Великого княства, 1 польская, отповедно разбила каля 10 тысяч турков, причем лепших турецкой кавалерии. С Москвой у нас, конечно, была самая горшая ситуация, потому что Москва перла системно. Ну, например, в этом розница белорусских татаров от украинских, потому что у нас, например, на Помежье, когда спробовали створить вот эту территориальную боярскую корпорацию, она не отрималась просто потому, что москали вынищали вёской. Вёски там это и Бояров, там под Себежем и так далее, под Вележем. Основные битвы, які были пераможные, да? Мы маем, конечно, историю с перамогой под Крапивной, под Оршей, да, 514 год. Мы маем так само перамоги, отповедно, под Смоленском в 30-е годы, там была война адмысловая, так само окружили целую огромную российскую армию и перамогли. Подчас уже потопу у нас была великая проблема с тем, менавіта, что у нас держава не была здольна нормально организовать войска, и потом 8 годов бесплатно наша шляхта воевала в час этой войны. Ни одна краина іншая не имела такого войска, якое воевало бесплатно в той час. 8 годов. И это бесплатно неоплаченное войско 3 раза в 1660 году разбивая москалей под Полонкой, под Басилем Могилёвой и под Кушликами. Дарэчы, Сергей Миколаевич, ну калі хочаце, то вось вам куды больш прыемны для вас ідэалагічны ракурс. Цягам 19 і пачатку 20 стагоддзяў, калі Беларусь уваходзіла ў склад расійскай імперіі, сотні тысяч беларусаў прайшлі праз расійскае войска, а тысячы шляхціцаў і мяшчанаў зрабілі афіцэрскую кар'еру. І ніхто ніколі не скардзіўся на іх нясмеласць і баязлівасць. Наадварот, адзначалі вытрымку і надзейнасць. Пра генералаў і палкоўнікаў расійскага войска, выхадцаў з Беларусі агулам можна распавядаць гадзінамі. Слуцкі шляхціц Артур Непакайчыцкі.
Прайшоў усе войны сярэдзіны 19 стагоддзя, зрабіў бліскучую кар'еру, даслужыўшыся да генерала. Падобная кар'ера была і ў віцебскіх хлапцоў, братоў Мікалая і Казіміра Лявіцкіх, якія зрабілі значны ўнёсак у поспехі імперыі падчас балканскіх войнаў. Дынастыя Гурко дала расійскай імперыі адразу некалькі легендарных генералаў ад сярэдзіны 19 стагоддзя да Першай усесветнай вайны. І падобных прыкладаў процьма і пагатоў. У Першую усесветную вайну з 63 генералаў, якія камандавалі расійскай арміяй, 9 былі беларускага паходжання. А гэткія генералы, як гарадзенец Платон Лячыцкі і Менчук Анатоль Кільчэўскі, і наагул сталіся важнымі асобамі, сімбалямі тае вайны. Дарэчы, у Другую сусветную адсотак беларускіх генералаў у агульным камандаванні быў падобны. І гэта ж усё былі не прадстаўнікі нейкіх там арыстакратычных радоў, якія падымаліся па службе дзякуючы сувязям і сямейнаму статусу. Большасць тых генералаў падымалася знізу и особисто удельничала у шматликих. Послушайте, какие у вас белорусы молодцы, получается, а? Если они такие молодцы, почему же они всех не победили, а? Если бы в 20 веке советская власть не пришла бы, то не было бы белорусов никаких. Пшик бы был. Вот. Старший брат с Востока вас приютил, приголубил и прикормил. Вас, братьев, меньше. История Беларуси надто ж складаная. Сергей Миколаевич. Дзяржавы наших продкаў заўсёды ўваходзілі ў нейкія большыя ўтварэнні і аб'яднанні. Гэта размывала тутэйшую ідэнтычнасць і прывяло да таго, што ў 20 стагоддзі беларуская нацыя не здолела са зброяй у руках адстаяць сваю незалежнасць. Даліся ўзнакі, таксама шматлікія войны, якія метадычна вынішчалі нашых найбольш пасіянарных продкаў. А эліты, як вядома, хутка не адраджаюцца. Хаця спробы былі, найперш варта ўзгадаць слуцкі збройны чын. 7 тысячаў добраахвотнага войска, якое сабралося літаральна за некалькі дзён. Гэта зусім нямала для асобнай случыны. Прычым не прафесійныя вайскоўцы прыходзілі, а звычайныя мясцовыя вясковыя хлопцы, якія, аднак, не пабаяліся паўстаць за незалежнасць Беларусі, адкуды большая савецкая навалы. Пайшлі паміраць, каб жыла наша бацькаўшчына. А былі ж яшчэ атрады генерала Булак-Булаховіча. Беларускія аддзелы ў польскім, эстонскім, літоўскім войсках. І наогул у 20 стагоддзі беларусы ваявалі ў самых розных арміях. І не толькі ў савецкай ці польскай. Гэта і нашая партызанка, і савецкая, і антысавецкая, і польская армія краёвая, і армія Андерса. І паўсюль беларусы паказвалі сябе надзейнымі ваярамі. І ў лясах на Льбоўскай пушчы, і ў бітве пад Сталінградам, і на схілах Монте-Касіна, і ў ваколіцах Кабула. Першая сусветная вайна таксама велізарныя страты, і там таксама траціна насельніцтва, ці нават кожны трэці, у нас зараз лічыцца, што ў выніку вайны і міграцыі, бо тут таксама ёсць нюанс, згубленыя ў Другую светную вайну. Конечно, мы маем сітуацыю з вельмі траўміраванай нацыяй, якая адпаведна не могла так себе не пачуваць, але якая пры гэтым все адно удзельнічала ў гэтых войнах. То есть для русских апошняя вайна, как вы разумелі, была смута на іх тэрыторыі, на конкретно расійскай тэрыторыі, там дзе-нибудь в Суздалі. Смоленск мы не лічым дадзеным выпадку нейкай тэрыторыі адарванай ад гістарычнага крывіцкага арэалу. Потому что там гаворкі былі да сярэдзіны 20 стагоддзя все ж таки беларускія. І мы маем сітуацыю з тым, што для іх гэта траўма, якую яны там праз 500 гадоў згадваюць. Мы маем гэту сітуацыю з рэгулярнасцю в 30 гадоў. І есть прымаўка беларуская, про тое, што не ўсіх дурных вайна пабіла. Вось гэта адносіны народа, простага народу, таго, ці паны ваююць, у сялян чубы трашчаць. Гэта адносіны народа, які разумее, што каштуе вайна, чаго яна варта для простага чалавека. При гэтым мы маем сітуацыю з тым, што беларусы у войску Наполеона маюць там ордэны ганаровага легіёна. Беларусы у расійскай арміі 12 года маюць, там даслужваюцца да генералаў за кошт сваёй асабістай мужнасці. Беларусы падчас Першай сусветнай вайны маем 400 там чалавек, 300 з нечым чалавек полных георгіевскіх кавалераў, 8 кавалераў георгіевскіх з бантом. Больше 400 тысяч, больше 400 беларусаў у часе
Другой светлай вайны атрымалі героя Савецкага Саюза. Колькі там беларусаў па іншых арміях, да, яшчэ атрымала там узнагароды. Вось Юрый Грибоўскі расказвае пра беларусаў у польскім войску. Там таксама велізарная колькасць нашых землякоў адзначыліся ў гэтых самых войнах якраз сваёй асабістай мужнасцю. Мы маем абсолютно нармальны народ у плане і нармальных мужикоў у плане того, каб біцца. Пытанне, на якіх умовах біцца. Пытанне ў тым, што зноў ж такі шашкай цяжка змагацца супраць танка. Вельмі кепскі варыянт. Таму, адпаведна, нармальны чалавек пашукае варыянтаў для того, каб пазбегнуць непасрэднага удара змагання з танкам, а некім чынам гэты танк ці там гэтых ворагаў знесці з поля, раскруціць, зламаць там і ўсё такое. І гэта толькі 20-е стагоддзе. Зірні раней там на радзіне з Берасцейшчыны і генерал паўстанцаў Рэчы Паспалітай і ваяроў за незалежнасць ЗША Тадзеуш Касцюшка. Зірні наперад, у дзень сённяшні, тут беларускія добраахвотнікі, якія гераічна б'юцца за незалежнасць Украіны. Зрэшты, чаго мы гаворым адно пра войны? Мужнасць патрэбная ж і ў мірны час, каб адстойваць свае ідэалы. Тысячы беларускіх палітыкаў, паэтаў, чыноўнікаў, мысляроў, мастакоў ішлі супраць вялікіх сістэмаў і пад пастаяннай пагрозай рэпрэсіяў вырошчвалі Беларусь цягам усяго 20-го стагоддзя. Браніслаў Тарашкевіч, які падымаўся на трыбуну негатыўна настроенага польскага сейма. Васіль Быкаў і Владзімір Караткевіч, якія пісалі творы, ведаючы, што яны ідуць насуперак афіцыйнай ідэалогіі. Ларыса Геніюш, якая жыла пад пастаянным ціскам КДБ, але заставалася маральным аўтарытэтам для беларусаў. І гэткіх прозвішчаў шмат. Алексей Карпюк, Зянон Пазняк, Міхась Ткачоў. Ёсць і куды больш экзатычныя прыклады. Пасля смерці Сталіна ў 1953 годзе па савецкіх лагерах пракацілася хваля паўстанняў. І там беларусы таксама паказалі сябе ініцыятыўнымі. Гэтак адным з кіраўнікоў буйнога паўстання ў Горлагу быў Рыгор Клімовіч з Гомля. А ў 1988 годзе беларусы не пабаяліся выйсці супраць савецкай сістэмы на дэманстрацыю ў Курапатах. А цягам наступных дзесяцігоддзяў, прынамсі, кожныя 5 гадоў выходзілі ўжо супраць сістэмы дыктатара Лукашэнкі. Ну і як не згадаць 2020 год, калі сотні тысяч беларусаў праявілі мужнасць і вытрымку ў сваім памкненні мірна змяніць уладу ў краіне. Выходзілі на вуліцы, разумеючы, што могуць не вярнуцца дадому працяглы час, калі на агул вернуцца. Па іх стралялі, кідалі гранаты, залівалі газам, збівалі дручкамі і нават аўтамабілямі. І пры гэтым беларусы не бралі ў рукі зброю. Гэтыя дзеянні можна крытыкаваць як заўгодна, але іх аніяк нельга назваць баязлівасцю. Ну і спорт. Яшчэ адно яскравае сведчанне асабістай мужнасці і цвёрдага характару як адной з галоўных рысаў беларускага нацыянальнага характару. Беларусь дала свету сотні смелых і зацятых у празе перамогі чэмпіёнаў у самых розных дысцыплінах. Гэтак унікальнай з'явай для ўсесветнага спорту з'яўляецца беларуская школа па муай-тай. Віду адзінаборства, у якім беларусы доўгі час заставаліся ці не найлепшымі у свеце. Ой, господи, какое тэквондо, ну какой муай-тай, ну правда. Ну колоть дрова, это еще, я понимаю, вот белорусская народная забава. Но что вы приплели белорусов к этим дракам, к этому маханию кулачками, а? Не стыдно вам, а? Не верю. Фу. Ну что ж, Сергей Миколаевич, а давайте пра гэта спытаем у аднаго з самых легендарных і тытулаваных беларускіх тай-баксераў, шматразовага чэмпіёна свету па тайскім боксе і кікбоксінгу і трэнера чэмпіёнаў свету Юрыя Булата. Дарэчы, гэта яшчэ і мой трэнер таксама. Гэта ідзе з старажытных часоў, не ведаю, напэўна, з часоў там Вялікага княства літоўскага, ідзе з таго часу, што, ведаеце, праз Беларусь праходзілі усе войны. І наша насельніцтва такое загартаванае і моцна, і мае такі дух, характар ваяроў, загартаваны ў гэтых войнах. Калі браць нашы віды спорту, скажем так, нават тое, што бліжэй да мяне, там адзінаборствы, там тайскі бокс, кікбоксінг, у нас вельмі шмат, у нашай зборнай, можа так скажем, былой зборнай,
Бо зараз там вядома, што сітуацыя значна горш. Ось. Вельмі шмат хлопцаў, якія такія насамрэч у душы сапраўдныя беларусы, якія там размаўляюць па-беларуску, якія там і носяць вышыванку, якія там за нашыя сімвалы нацыянальныя. Ну што, падсумуем. Цягам стагоддзяў беларуская дзяржаўнасць перацякала ў розныя формы і назвы, сутыкаючыся з найстрашнейшымі выпрабаваннямі. Менавіта гэтым можна патлумачыць і унікальнасць беларускага нацыянальнага характару. Зацятыя і мужныя ваяры мы, беларусы, аднак адначасова вельмі асцярожныя і разважлівыя, ды і схільныя найперш да мірнага развязання конфликтов. Как у вас все складно получается, а? Ну ладно, может быть, белорусы и не все, и не трусы. Ну, может быть. Но есть нестыковочка. Если белорусы такие вот замечательные, эти самые неверогодные, то почему же похвалиться особенно нечем, а? Нечем козырнуть, из рукава туза не достанете, а? Бита ваша карта, бита. Где история национального успеха? Нету. Пшик. Ну што ж, сябры, дзіўнавата, вядома ж, гучыць сцверджанне, нібыта нам, беларусам, і пахваліцца няма чым. Дастаткова хаця б папросту перагледзець усе папярэднія выпускі «Хрусь і папалам». Ну і дачакацца наступнага, дзе мы і пагаворым пра нашыя беларускія гісторыі поспеху. Зламаем і гэты стэрэатып. А пакуль што не забудзьцеся пра падабайку, каментар і падзяліцца відэа з сябрамі. Ну і падпіска на канал.